Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. У адным з пасланняў Фаціне Маці Божая сказала, што апошняя бітва будзе бітва за сям'ю. На гэтым крыжовым шляху будзем прасіць Езуса дапамагчы нам у гэтай бітве, бо яна ўжо, можа, распачалася. Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est, quam Deus iubet in illas, quam Deus iubet Бог заўсёды Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Тады Пілат, хочучы дагадзіць людзям, адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на укрыжаванне. Вечар, маленькая кухня, сустрэча ўсей сям'і. Чым яна напоўнена? Словамі ўдзячнасці, словамі любові, словамі малітвы, альбо словамі праклёну, словамі нездаволенасці, словамі злосці. Апраўдваем сябе, што сітуацыя зараз такая справядліва, актуальна. Усе так робяць. Вечар, маленькая кухня, сустрэча ўсёй сям'і. Не частуй сваіх родных духам асуджэння. Нясі ім дух любові. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Дадзеныя апошняга перапісу 38% усіх хатніх гаспадарстваў Беларусі гэта сем'і, якія складаюцца з аднаго чалавека. Гэта каля 1 600 000 чалавек. Так, частка з іх гэта самотныя састарэлыя. Але ёсць тут і самотныя маладыя, і вельмі модныя, якія з розных прычын баяцца крыжа сямейнага жыцця. Езу, давяраем Табе гэтыя маладыя сэрцы Табе. Аздараві іх ад духоўных траўм. Абарані ад уплыву моды жыць толькі для сябе, саміх сябе. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу. першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. І зноў маленькая кухня, маладая сям'я. Першае падзенне, першыя воплескі дзвярыма, першыя сваркі на пустым месцы. Езу, давяраем Табе маладыя сем'і, нашыя краіны. Дапамажы ім трымацца прабачэння. І прабач нам, што самі столькі часу і сіл марнуем на гэтыя прэтэнзіі адзін аднаго, замест таго, каб служыць Табе аддана і з запалам. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. І благаславіў іх Сімеон, і сказаў Марыі, маці яго: Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць, і праз тваю душу пройдзе меч. У нейкі момант жыцця яны становяцца быццам нябачнымі, паміраюць сябры, ужо свае справы маюць былыя як калегі, а дзеці, яны занятыя ўсім і ўсюды больш, чым хто. І нават прадаўцы ў краме ўжо незнаёмыя. Няма з кім паразмаўляць. Езу, давяраем Табе састарэлых людзей, тых, хто адчувае сябе нябачным. Пашлі на іх шлях людзей, з якімі змогуць проста паразмаўляць. І дай цярплівасці і любові нам самім, каб самі былі людзьмі, адкрытымі на размову і падтрымку. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Там, дзе ёсць любоў і міласць, там, дзе ёсць любоў, Бог заўсёды там. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. І прымусілі нейкага прахожага, Сымона Кірынейца, бацьку Аляксандра і Руфа, які ішоў з поля, несці ягоны крыж. Большасць ацаленняў у сваім жыцці я бачыў падчас Самым простым канфесіянале. Сказаў адзін святар: «Часам у сямейным жыцці бываюць моманты, калі здаецца, всё, прыехалі. І чым больш спрабуеш неяк сітуацыю самастойна разруліць, тым яшчэ больш болю». Езу, дзякуем Табе за святароў, духоўных дарадчыкаў, якія дапамагаюць сем'ям несці крыж сямейнага жыцця. Праз сакрамант споведзі, простую размову, ціхую малітву. Лепш за любога псіхолага, калі па-сапраўднаму прыслухаешся. Дзякуем за ксяндза Алега, ксяндза Уладзіміра і ўсіх святароў, якія удзялялі нам сакраманты і абвяшчалі Божае Слова. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. О, разрышы муку сваю, свет адкупіў Ты. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, ад якога адварочваюць твар. 2015 год, верасень, Рым. Аўдыенцыя Святога Айца з рухам сужэнскай духоўнасці «Экіп Нотр-Дам». Добрая парада Святога Айца сужэнствам руху: не замыкацца на сваім сямейным шчасці, а выходзіць да параненых сем'яў. Складанае заданне. Святая Вераніка, дапамагі нам не баяцца дакранацца тэм, сітуацый, сустрэч, якія баляць, не адварочваць твару. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Там, дзе ёсць любоў і міласць, там, дзе ёсць любоў, Бог заўсёды там. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог, разрышы муку сваю, свет адкупіў Ты. І Езус сказаў ім: «Сумуе душа мая аж да смерці». І, адышоўшы крыху, упаў на зямлю і маліўся, каб, калі магчыма, Абмінула яго гэтая гадзіна. І вось зноў статыстыка. Пад вокнамі радзільні насельніцтва краіны паменшылася на 0,9%. Здаецца, што гэта мала, але гэта знак мінус. Нараджальнасць падае. Езу, давяраем Тваёй міласэрнасці сем'і, якія гатовыя быць бацькамі, але ў лепшы час. Дапамажы нас падняцца з нашых страхаў і непакояў, не чакаць лепшых часоў, жыць тут і зараз. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 8. Езус суцяшае ерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Ішло за ім вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус жа звярнуўся да іх і сказаў: Дочкі ерусалімскія, не плачце па мне, а плачце па сабе і па дзецях вашых. Цікавіцца ўсім, быць усюдах, непакоіцца за ўсе на свеце, але не быць у сям'і, бо быць у сям'і — гэта не тое, чым захапляюцца. Здаецца нецікавым, несучасным. Езу, дапамажы нам у распазнанні сапраўдных каштоўнасцей, каб не пражыць нам жыццё у Фэйсбуку, у клопаце пра сітуацыі, на якія не маем уплыву, адводзячы позірк ад сваёй сям'і. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 9. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце супакой для душы вашых, бо ярмо маё любае, табе гэтыя сем'і. Супакой, калі ласка, іх сэрца. Дапамажы прабачыць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Стацыя 10. Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо прасвыше муку сваю, свет адкупіў Ты. Падзялілі вопратку ягоную, кідаючы жэраб, каму што ўзяць. Быць сціпласць зараз не модна. Гэта тое, чаго пачалі чамусьці саромецца. І не толькі моладзь. Езу, прабач, што абражаем Цябе, калі ідзём за нізкай модай, у адзенні, у паводзінах, у стылі сямейнага жыцця. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Там, дзе ёсць любоў і міласць, там, дзе ёсць любоў, Бог заўсёды там. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо прасвыше муку сваю, свет адкупіў Ты. Была ж трэцяя гадзіна, калі ўкрыжавалі яго. І быў надпіс віной ягонай: Кароль юдэйскі. Разам з ім укрыжавалі двух злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку ад яго. Здаецца, цвік змяшчаецца ў руцэ, дробязь дробязь, але раніць вельмі балюча, можа зрабіць нерухомым і заўсёды пакідае след. Грахоўныя дробязі сямейнага жыцця, дрэннае слова, скрытая помста, нязначна, падаецца падман. Езу, прабач нам, што так лёгка згаджаемся на грэх, мелкі, балючы, шматлікі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Deus ibi est. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог, раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Калі надышла шостая гадзіна, цемра ахапіла ўсю зямлю аж да дзявятай гадзіны. Каля дзявятай гадзіны усклікнуў Езус моцным голасам: «Элі, Элі, лема сабахтані», што азначае: «Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» Адзін жаўнер пабег, намачыў губку воцатам і, насадзіўшы яе на трысціну, паіў яго. Езус жа, скрыкнуўшы моцна, сканаў. Сотнік, які стаяў насупраць яго, сказаў: «Сапраўды, чалавек гэты быў Сынам Божым». Статыстыка тэлеканала «Спас»: 42 мільёны абортаў падчас каранціну. Сучаснае месца чэрапа. Сапраўдная Галгота. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Дзе ёсць любоў і міласць, там, дзе ёсць любоў, Бог заўсёды там. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог, раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці Яго і сястра маці Ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. І прыйшлі жаўнеры, падышлі да Езуса і ўбачылі, што Ён ужо мёртвы. Адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. Пасля гэтага Юсаф з Арыматэі і папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела ягонае. Крыж без Хрыста, які ў ім сэнс? Сужэнства без Хрыста, які ў ім сэнс? Езу, давяраем абароне Тваёй крыві сем'і, якія жывуць без сакраменту сужэнства, не разумеюць важнасці і адкладаюць, разумеюць важнасць і баяцца. Абарані іх. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. За нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Он, раскрывши муку сваю, свет откупил Ты. Пілат, даведаўшыся ад сотніка, аддаў задарма цела Юзафу. І ён, купіўшы палатно і зняўшы цела, захінуў палатно і паклаў у магілу, якая была высечана ў скале, і прываліў камень да ўваходу ў магілу. А Марыя Магдалена і Марыя Юзафа глядзелі, дзе яго паклалі. Ёсць час сустрэчы і ёсць час развітання. Часам псіхолагі прапануюць сужэнствам, якія маюць адзін да аднаго прэтэнзіі, вельмі простае практыкаванне. Дакладна ўявіць момант смерці і момант развітання. Аб чым будзеце думаць? Аб чым успамінаць? Не пра сваркі, не пра прэтэнзіі, але пра тое добрае, што было і чаму, магчыма, не цанілі. Езу, давяраем Табе тых, хто ўжо перажыў гэты момант развітання, удоў і ўдаўцоў. Дух Святы, адары іх мудрасцю не жыць у роспачы, але маліцца аб дары Божага валадарства для тых, з кім шлі разам па жыцці. Маліцца з надзеяй на сустрэчу ў небе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Там, дзе ёсць любоў і міласць, Там, дзе ёсць любоў, Бог заўсёды там. Табе карытас, et amor, Ubi caritas, Deus sibi est. Езу, давяраем Табе нашы сем'і і тыя бітвы, якія перажываем канкрэтна мы, канкрэтна зараз. Стаім перад Табой і просім Тваёй дапамогі. Апошняя бітва будзе бітва за сям'ю. Варта памятаць гэтае слова і памятаць добрую параду Маці Божай, якая прагучала таксама ў Фаціме. Кожны дзень маліцеся ў сям'і ружанец. Гэта зброя. Дык будзем трымаць яе моцна. Заканчэнне разважанняў крыжовага шляху. Памолімся ў інтэнцыі святога айца Францішка з мэтай атрымаць адпуст, які можам ахвяраваць за кагосьці з нашых памерлых або ў сваёй інтэнцыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Спеў нумар 38.